Тэкст пра Беларусь немагчыма ўявіць сабе без словаў, сказаных габрэямі на сваіх мовах пра тую зямлю, дзе яны жылі, дзе яны спачуваліся шчаслівымі і дзе яны сапраўды некаторы час мелі мару аб сваім сапраўдным куце. Гэтае відэа называецца «Штэрандал» альбо «Габрэйская зорка беларускіх пуцявін». Штэрандал – гэта і ёсць зорка на ідыш. Гэта назва аднаго з першых вершаў Мойша Кульбака, які фактычна адразу пасля публікацыі стаў народнай песняй. Як гэта водзіцца в самых лепшых выпадках для паэта, тэкст губляе аўтарства і ўспрымаецца як тэкст, створаны самім народам. Я хочу пачаць з урыўка, з паэмы, якую Мойша Кульбак назваў «Райсан». Райсан – гэта яшчэ адна назва беларускай зямлі. Яна выкарыстоўвалася ў ідыш як агульная назва Беларусі. Райсан – гэта тыя землі, на якіх былі вельмі шчыльна расселеныя беларускія габрэі. Па-першае, існавала рыса аседласці, мяжа аседласці. Габрэі не маглі сяліцца і шчыльна жыць бліжэй за пэўны кіламетраж ад сталіц Расійскай імперыі. Па-другое, на Беларусі, на землях было Вялікае княства Літоўска, у іх было дастаткова спакойнае жыццё. І Райсан – гэта краіна, якая давала ім дом, якая іх прымала і якая забяспечвала для іх такую ці іншую бяспеку, яна, безумоўна, была для іх радзімай. На пачатку 20-го стагоддзя, калі пачынаюцца гэтыя ўсе працэсы ідэнтыфікацыі і мары, звязаныя з палітычнай незалежнасцю, з уласнай дзяржаўнасцю, з уласнымі інстытутамі грамадскімі і дзяржаўнымі. Канешне, Райсан – гэтая збольшага прыдуманая прастора, якая ўсё болей набывала іншыя рысы не заўсёды прыдатныя дзеля таго, каб марыць пра сапраўднае ўвасабленне. На пачатку 20-го стагоддзя Райсан – гэта ўжо было такое легендарная зямля, зямля мары, зямля старога свету, зямля дзяцінства, прыкладна такая самая, якой малявалася Беларусь у паня Тадзеуша Міцкевіча у главе «Дзяды» ці ў шматлікіх тэкстах эмігрантаў пасля паўстання 64-го года. Гэта ўжо была сапраўды такая адышоўшая, няісная, але вельмі дарагая сэрцу зямля шчаслівага ўспаміну. І вось менавіта ў такой танальнасці піша сваю паэму малады ідышамоўны беларускі паэт Мойша Кульбак. У перакладзе Андрэя Хадановіча гэта гучыць так. «Дзядзька Аўром пасвіць коні. На варту начную адправіўся дзядзька Аўром, узяў кажушок і дарожную кайстру з харчамі, сядзеў каля вогнішча з шэрым вялікім карчом, і толькі магутныя косці няроўна тырчалі. Бо дзядзька Аўром на лугах пасвіў коні ўначы, што фыркалі цяжка, ступаючы крокам звязаным. На спінах кабыліных месяц зіхцеў, дрыжучы. Над полем туман быў, і нёман звінеў за туманам. Сухое цяпельца амаль дагарэла датла. Аўрома гайдалі трымотна-пяшчотныя хвалі, і дрэва злівалася з дрэвам у рэштках святла. Ды чутно было, як скубалі траву і жавалі. Ды чутно было, як варушацца ў небе агні, як цёплым напевам туманяцца зорныя далі.
бы срэбная сетка дрыжала ў начной глыбіні, і ў ёй калыхаліся рыбы і міргалі, а ўром лёг на спіну, і зорыў на 40 святло, і месяц вадзіў карагоды ў касмічным суквецці, і танчылі зоркі, і зорак 17 было, а тая, зялёная, найпрыгажэйшая у свеце. Уся гэтая паэма «Райсан» ёсць такі вельмі пяшчотны, вельмі рамантычны, вельмі кранальны расповед пра зямлю дзяцінства. Мы зноў вяртаемся вось да гэтай традыцыі, закладзенай яшчэ ў 19 стагоддзі, калі свая радзіма, яна ўспрымаецца менавіта як зямля шчаслівага дзіцячага ўспаміну, як зямля чыстых адносінаў, як зямля цалкам не столькі чалавечая, чалавек там толькі адзінка, толькі частка, але як зямля касмічнай гармоніі і прыгажосці. Гэтае стаўленне да Беларусі, гэтае стаўленне да Райсан, гэта стаўленне вельмі звычайнае для тых, хто прамаўляе пра Беларусь. Гэты тон, ён самы часты у гэтым тэксце і гэтай гутарцы. І вельмі цікава, канешне, глядзець на тое, як і па сёння не спыняецца вось гэтая такая кранальная, балючая любоў чыста геаграфічная. Так? Яна не звязаная з тым, якая там зараз улада, якія зараз гістарычныя абставіны, зямля яна застаецца зямлёй. Вось гэтая непахіснасць, гэтае існаванне па-за палітычнымі і сацыяльнымі катаклізмамі, гэта для пісьменніка, які прамаўляе пра Беларусь, гэта самая важная ўласцівасць. Напэўна, таму што мы згадваем словы і высновы Канчэўская, напэўна, таму што паўсядзённасць і гістарычная паўсядзённасць беларуса, яна ніколі не бывае такой устойлівай. І таму вот гэты падмурак, які дае зямля, яны такі важны. І людзі, і пейзажы, і падзеі ў паэме «Райсан», яны все менавіта такога кшталту, такой біблейскай казкі, добрага біблейскага расповеду, у якім захоўваецца вось гэты вобраз краіны, якую адчуваеш, у якой жывеш, але якую, канешне, адчуваеш як згубленую, гэтаксама, як мы адчуваем згубленым дзяцінства. Аўтар гэтай найпрыгажэйшай паэмы пра Беларусь, гэтага пяшчотнага гімну сэрца, закаханага сына. Аўтар гэтай паэмы Мойша Кульбак нарадзіўся ў Смаргоне ў сакавіку 1896 года. Год знакавы, шмат хто з дзеячоў, творцаў 20 стагоддзя вось на гэтай мяжы нараджаецца, і Канчэўскі Абдзіраловіч, і Міхась Чарот, і Міхась Мароз, вялікая колькасць, вось яны якраз такая порасль ішла ў гэтым годзе. Мойша Кульбак нарадзіўся ў Смаргоне, вучыўся ён у Валожане, у Валожанскай шыботе, настаўнічаў потым і настаўнічаў у Вільні, настаўнічаў потым і у Менску. Захаваліся ўспаміны пра тое, якім настаўнікам быў Мойша Кульбак. Па-першае, ён быў вельмі прыгожы. Па-другое, ён быў вельмі выхаваны, вельмі адукаваны і вельмі харызматычны малады чалавек. І, канешне, у Вільні і на курсах, на якіх выкладаў Кульбак, і ў навучальных установах ён выкладаў на ідыш. Гэта была ягоная асноўная і працоўная мова. Па-беларуску ён размаўляў, безумоўна, пісаў з памылкамі, па-руску ўвогуле цяжка складаў словы, сказы. Нямецкая, канешне, яшчэ была ў яго.
у арсенале мова. І Кульбак быў, канешне, кумірам віленскай моладзі, і вучнёўскай, і студэнцкай. І на ягоныя выступы заўсёды прыходзіла вялікая колькасць людзей, у яго былі свае прыхільнікі, былі такія фан-клубы Кульбака, і ёсць шмат кранальных успамінаў былых навучэнак, якія бегалі з лекцыі на лекцыю з розных навучальных устаноў, каб пабачыць, каб пачуць, што расказвае Кульбак, альбо паслухаць, як ён чытае вершы. І гэтыя словы, в якія Кульбак укладаў свае разважанні, свае мары, свае успаміны пра беларускую зямлю, яны заўсёды знаходзілі водгук. Каб уявіць сабе ўражанне, якое рабіў Кульбак на юныя душы, мне падаецца, што лепей за ўсё успомніць такі вельмі простенькі эпізод, які кожны з нас, мы ўсе перажывалі юнацкія захапленні, кожны з нас зразумее ягоную эмацыйную напружанасць. Адна з дзяўчынак з ягоных вучаніц успамінае, што ў школе ўжо скончыліся заняткі, яна чамусьці затрымалася, пусты будынак, нікога няма, яна ідзе дадому у гэтым пустым калідоры і раптам заўважае, што ў настаўніцкім пакоі адкрытыя дзверы, і там сядзіць Кульбак. І у яе замерла сэрца, таму што гэта вельмі рамантычная сітуацыя, пусты будынак, і яна і Кульбак удвох у гэтых сценах. І яна пабачыла, што ён есць яблык. І гэты просты чалавечы жэст, простае чалавечае такое дзеянне настолькі збіла вось гэты романтичный фетиш, які выбудовуецца ў яе галаве, што яна, кажа, перабегла праз двор і ў слязах забралася на дрэва і прасядзела там да самага вечара, таму што я не магла ўмясціць у сабе ў галаве, як гэты небажыхар можа проста сядзець і грызці яблыку настаўніцкай. Нешта падобнае ўзнікае, калі чытаеш паэму Райсан. Абсалютна дзіўным чынам Кульбак апісвае там вельмі простыя рэчы. Аўром пасвіць коні, Настася збірае шчаўе, нехта ідзе на рыбалку, нехта ступае па свежай траве, нехта глядзіць на лес. І ўсё гэта апісваецца ім так, нібыта адбываецца самае прыгожае і самая важная з'ява на зямлі, самая важная падзея. Нічого нема важней, чым дзядзька Аўром пасвіць коні ці Настася збірае свежае шчаўе. Дзякуй Беларусі за свежае шчаўе, ўсклікае Кульбак у паэме Райсан, таму што ў сваёй любові ён гатовы абсалютна простыя рэчы ўспрымаць як Богам дадзеныя. І гэтыя адносіны сапраўды былі ўласцівыя для яго як аўтара. І гэтая мара пра Райсан, гэтая мара пра Беларусь як месца, дзе ты можаш быць шчаслівы толькі таму, што побач расце свежае шчаўе, яно вяло яго ўсё жыццё. У 28 годзе Кульбак кідае настаўніцкую практыку ў Вільні, кідае шыкоўную пасаду, якую ў яго была. Ён быў старшынём сусветнага габрэйскага пэн-цэнтру. Ён кідае магчымыя перспектывы ў Маскве, таму што Кульбак быў вельмі паспяховым драматургам, і ў перакладзе на рускую мову ён шырока ставіўся, ягоныя п'есы ставіліся па ўсім Савецкім Саюзе. Ён едзе не ў Маскву, не ў Берлін, які таксама быў для яго фактычна домам. Ён едзе ў Мінск, таму што Мінск – гэта Райсан. Ажно ў 47 годзе ў эмігранцкай прэсе пачынаецца шум, дзе Кульбак. Все памяталі, як ён з'ехаў з Вільні. Спецыяльна ў газетах было напісана, што сягоння з'язджае Кульбак. За цягніком, які ўвозіў яго ў мінскім кірунку, беглі дзеці па чыгуначнай платформе, таму што з'язджаў іх кумір. З'ехаў і знік. Ён ще паспявае там БССР напісаць другую частку зэльманцаў, яшчэ аднаго бліскучага тэксту пра
ужо горад, ужо прастору гарадскую. Героі зельманцаў жывуць прыблізна там, дзе цяпер фабрыка-камунарка. Вось гэта быў свет гарадскі, які апісвае Кульбак у зельманцах. Ён ще паспявае выдаць, у беларускім перакладзе выдаюцца зельманцы, ён ще паспявае неяк замацавацца у культурнай прасторы БССРаўскай, ён спрабуе адаптавацца, ён спрабуе нейкім чынам як бы прымірыць унутры сабе рэчаіснасць, якая не падабаецца. І мару пра Райсан, якая таксама не памірае, бо ідыш дзяржаўная мова, бо выдаюцца часопісы, бо выходзяць газеты на ідышы, бо ёсць ідышамоўная адукацыя, то бок, ёсць перспектывы, яны бачныя, і як бы бачна, што гэтая краіна мары, яна вось-вось можа пераўтварыцца у тое, чым хацелася б жыць і дзе хацелася б быць. У 1937 годзе, 29 кастрычніка, ён расстраляны разам з усімі беларускімі культурнікамі, якія праходзілі па той крымінальнай справе. Безумоўна, публічна яны нібыта атрымалі па 10 год лагероў, і ў 1947 годзе сусветная супольнасць габрэйская пачынае хвалявацца. А дзе Кульбак-то? Няма ніякіх звестак, з'ехаў в БССР і знік. Так здараецца з ідылічнымі утопіямі. Чалавек, які ў яе сыходзіць, чалавек, у які яе да канца верыць, ён сапраўды можа такім чынам знікнуць. Не толькі Мойша Кульбак, безумоўна, дадаваў фарбаў беларускаму тэксту. Ідышамоўныя пісьменнікі, якія ідэнтыфікавалі сябе як габрэйскіх пісьменнікаў, якія дакраналіся да гэтай тэмы, але і у тым ліку тыя пісьменнікі, якія абіралі для сябе, маючы магчымасць рэалізавацца на ідыш, яны абіралі для сябе беларускую, як прыкладам Юлі Таубен. Юлі Таубен бліскуча валодаў і ідыш, і нямецкай, і рускай, і італьянскай мовамі, а для рэалізацыі паэтычнай мовай сваёй ён абраў менавіта беларускую. Але гэтаксама, як і мастакі, якія ідэнтыфікавалі сябе менавіта як габрэі, і кніжныя ілюстратары, і вялікая колькасць таленавітых людзей, якія прыходзілі ў беларускае мастацтва, яны безумоўна дадавалі гэтай фарбы, якая вельмі добра вылучаецца ў беларускім тэксце. Гэта і каляровая гама, асаблівая, вельмі моцна насычаная, калі чытаць Кульбака ў арыгінале, калі чытаць зельманцаў на ідыш, гэта яшчэ і перамога колераў, перамога такіх самых розных адценняў, на якія ён вялікі майстар апісаць у слове. Яны дадавалі трапнасці гаворцы, яны дадавалі эмоцый у такую спакойную гаворку беларускую нездарма, і беларускія пісьменнікі, як мастацкім сродкам, карысталіся ідышам. Мы сустрэнем ідыш, напісаны кірыліцай, напісаны ў беларускім тэксце, і у Змітрака Бядулі, безумоўна, і у Владзіміра Дубоўкі, які не толькі цытуе перыядычна кірыліцай і запісвае ідыш, але ён і выкарыстоўвае ідышамоўныя выразы ў якасці ўжо ўспрынятых беларускай мовай. Сустрэнем гэта і ў Кузьмы Чорнага, сустрэнем гэта ў вялікай колькасці беларускіх тэкстаў, ідыш успрыняты як свае моўныя адзінкі. І гэта ўсё немагчыма адарваць ад тэксту пра Беларусь. Мы сёння не знойдзем канцоў, хто быў першы, хто пачаў так любіць гэтую зямлю. Ці гэта быў польскамоўны беларус, ці гэта быў беларускамоўны беларус, ці ідышамоўны. Мы не можам знайсці, хто прыдумаў менавіта так апісваць гэтую краіну, якая жыла заўсёды няпроста, жыла заўсёды цяжка, але ў літаратурным тэксце пераўтваралася ў Аркадзію, ператваралася ў мару, ператваралася в такую бясконцую канцэнтраваную любоў.
Але, безумоўна, і тыя, хто пісаў на ідыш, і тыя, хто пісаў па-беларуску, і тыя, хто пісаў па-польску і па-руску, яны ўсе маюць гэтую радавую метку. Тое, што потым у падручніках па беларускай літаратуры пераўтварылася ў школьных у такі мем «любіў сваю родную зямлю», у нас про якого письменника биографию не откроешь, повсюду будет написано «любил свою родную землю». Это, конечно, выглядает как бы смешно уже на сегодня, как такий штамп, але это просто правда. Тому что для кожного менавіта вось такая кранальная, может быть, перабольшаная, дзіцячая в нейкім сэнсе, любоў да сваёй мары, да сваёй райсан, на якой мове ты не назови, сапраўды з'яўляецца такой адметкай. Калі яшчэ казаць пра тое, што дае кульбак і што прамаўляецца праз кульбака у сусветнай літаратуры, і я лічу, што гэта, безумоўна, вклад наш агульны і ідыша, і беларускай мовы ў сусветную культуру, гэта такая вельмі асцярожная, узважаная містычнасць. Сусвет вакол герояў кульбака ніколі не бывае дастаткова рэальным. І наогул, іншы раз рэальнасць, якую ты бачыш вакол сябе, яна менш рэальная, чым уяўнасць, чым тое, што чалавек выбудоўвае ў сваёй галаве. Вось гэта таксама, як з гэтай паэмай ці прыкладам, тая ж ситуация адбываецца з Якубам Коласам у «Новай зямлі», калі ён ад такіх вострых сацыяльных праблем, гуманітарных, чалавечых, такой цяжкога розуму пра лёс беларуса, ён усё адно пераключаецца на гэтыя пастаральныя сцэнкі калядаў у вясковай хаце, ці лясных там пейзажаў, ці луга, ці там елкі ў пары з хваіною. Гэта ж увесь час у іх вось гэты баланс перакошвае, перавальваецца ў гэты ідэальны сусвет зямны, які навокал іх. Але вось гэты такі містычнае светаўспрыняцце, якое мяжуе з купалавым паганствам, з купалавым успрыманнем зорак, ветра, завірухі і іншых прыродных з'яваў, якая мяжуе з караткевічавым пафасам, калі Караткевіч расказвае пра дняпроўскія берагі. Гэта ўсё, яно вельмі моцна выражана у кульбака. У кульбакавых творах, такіх як «Месія» з роду Ефраіма, як «Панядзелак», вось тыя тэксты, якія цяпер выдатна перакладзеныя на беларускую і могуць быць намі прысвоены ўжо як свае, безумоўна. І вельмі важны досвед для нас гэтая супольная культура, супольны погляд на сваю радзіму і на тое, чым ёсць чалавек у гэтай сусветнай магчымай гармоніі. Вельмі важна, што мы ўзбагачаем адзін адно і што мы маем такое шчасце лічыць сваімі людзей іншых па культурным бэкграўндзе, але гэткіх жа самых па любові да той зямлі, на якой яны глядзяць на зоры.